Спадар Александр, ну пачнем ад Валдая, паступова будзем гэты кубок разблытваць. Амаль двое сутак закрытых перамоваў, афіцыйны Менск, ну не то што практычна нічога не паведаміў, да ён нічога не паведаміў пра вынікі гэтых перамоваў, але замест пазіцыі афіцыйнага Менску, замест паведамлення той жа прэс-службы, так, пра гэтыя перамовы мы пабачылі толькі ў тым жа поле першага, так, прэс-службе Александра Лукашенка паведамлення Пуціна пра вынікі гэтай сустрэчы. Не будзем тут цяпер пераказваць, што там казаў Пуцін, вельмі шмат. Вось, я вот у вас бы хацеў запытацца, па-першае, сам факт гэты, што Пуцін расказвае, гэта пра нешта значыць у дадзенай сітуацыі, чаму Лукашенка сам не дзеліцца гэтай інфармацыяй, ці гэта вынікае, што Лукашенка умоўна на гэтай сустрэчы быў слухачом, так, а не фактычным удзельнікам раўнапраўным перамовам? Ну, як вядома, да Пуціна на Валдай Лукашенка паляцеў пасля таго, як ён адключыў рэтранслятары. І адна з інтрыгаў была ў тым, ці ён сам гэта зрабіў, ці ён усё ж папярэдне з Пуціним кансультаваўся. Я схіляюся да таго, што ён усё ж такі пракансультаваўся і, напэўна, пераканаў Пуціна, што лепей тут не дражніць быка, бо урон можа быць большы, у тым ліку і для Расіі, калі, напрыклад, размалоцяць мазырскі нафтаперапрацоўчы завод. Але ж Зеленскі на гэтым не спыніўся, ён паставіў фактычна новыя патрабаванні перад Мінскам. Маўляў, не трэба пастаўляць нафтапрадукты, паліва для расійскага войска з таго ж мазырскага НПЗ. Кепска ўвогуле, што беларуская прамысловасць працуе на расійскую вайну. І калі яшчэ наконт адключэння рэтранслятараў Пуцін мог пагадзіцца, яны ўсё ж не маюць, напэўна, стратэгічнага значэння, то вось наступныя патрабаванні, ці саступаць чарговым ультыматумам Зеленска, гэта магло быць такім камнем сутыкнення і тэмай для напружаных дыскусій. Мы, канешне, не ведаем, чым гэта ўсё скончылася. Дарэчы, вось вы згадалі пра Пуціна, які постфактум пракаментаваў. Там у прыватнасці прагучала, што ад пагрозаў Зеленска Лукашенка не панікуе. Таксама пры жаданні нават у гэтай фразе можна убачыць пікантны падтэкст. Ён жа не сказаў, што не баіцца Лукашенка. Ну вот не панікуе. А тое, што страх у Лукашэнкі ёсць, мы самі бачым няўзброеным вокам. Так што інтрыга вакол гэтых перамоваў захоўваецца. Я думаю, што Лукашенка, хоць можна змадэляваць сітуацыю, калі ён вельмі горача даводзіў чарговы раз Пуціну, што не трэба глыбей уцягваць у Беларусь у вайну, бо гэта будзе горай і Мінску, і Маскве таксама, але я не ўпэўнены, што ён да канца Пуціна пераканаў. І я дапускаю, што паляцеўшы потым у Пекін, ён з таварышам Сі размаўляў якраз на тую тэму, каб кітайцы трошкі так, не націснулі, але параілі крамлёўскаму уладару не надта выкручваць рукі Лукашэнку, таму што Кітай, на мой погляд, у тым, каб вайна перакінулася на Беларусь, не зацікаўлены. Чаму? Гэта мы можам далей пагаварыць. Спадар Александр, вось зараз да Кітаю дойдзем, я думаю, Валера якраз вось і задаць гэтае пытанне. А я хацеў бы вось яшчэ даціснуць па гэтаму Валдаю. Вы кажаце, што Пуцін дазволіў, так, імаверна, так, тут всё спекуляцыі. Фактычна у нас Пуцін дазволіў Лукашэнку, магчыма, гэтыя рэтранслятары адключыць, значыць, што ён штосьці взамен запатрабуе, так? І вось тут гэтыя шматлікія таксама медыйныя спекуляцыі ў заходняй прэсе пра тое, што вось там ужо цісне гэтая Масква на бедны афіцыйны Менск, каб ён уступіў вайну. Хаця мы не бачым ніякіх доказаў гэтага ціску у публічным ні ў якім полі. Дык, на вашу думку, па-першае, што Пуцін мог взамен вось патрабаваць, і сапраўды чым яшчэ Беларусь у гэтай вайне фактычна можа дапамагчы? Чым яе новы статус будзе лепшы за той, который мае цяпер? Мы можам нафту прадаваць, так, даваць у Расію, па нам не б'юць і гэтак далей. Я схільны меркаваць, што насуперак вось гэтым наратывам, якія з Кіева гучаць і з некаторых заходніх крыніцаў, на сённяшні дзень Пуцін не надта зацікаўлены адкрываць другі фронт з Беларусі, таму што
Ну, уявіце сабе, яму гэтага гарматнага мяса і на Донбасе там не стае. Праводзіць новую мабілізацыю, гэта непапулярны такі крок быў бы. І ва ўсякім разе да вераснёўскіх выбараў у Дзяржаўную Думу наўрад ці Крэмль на гэта пойдзе. Так што няма рэсурсаў, няма лішняга ўзбраення. Ну і потым украінцы ж добра падрыхтаваліся ўжо паўтору вось гэтага бліцкрыгу 22-го года, гэтага эфекту нечаканасці ўжо не будзе. Там добра ўмацавалі мяжу, наставілі мін, там ёсць войскі украінскія, і таму папаляць, калі зноў захочуць калонамі праз гэтыя нешматлікія дарогі сярод палескіх балотаў пайсці рускія ці рускія разам з беларускім войскам. Так што на сённяшні дзень, ну, ёсць яшчэ версія, што Пуцін можа, раздражнёны няўдачамі ва ўкраіне, ударыць, напрыклад, па краінах Балтыі, каб пакараць Еўропу, якая ўсё болей дапамагае Кіеву. Ну, але, ведаеце, Еўропа апошнім часам таксама паказвае, што не такая ўжо яна мяккацелая. Таму і выпрабоўваць, ведаеце, НАТО, груба кажучы, на вашывасць, ці запусцяць яны свой 5-й артыкул аб узаемадапамозе, ну, гэта занадта рызыкоўна для Крамля, таму што могуць і адказаць, прычым так, што мала не здасца. А ваяваць на два фронты сур'ёзна таксама Крамлю цяпер, ну, як рускія кажуць, кішка танка. Ну, канешне, вось гэтыя мае развагі я хацеў бы ўсё ж такі дапоўніць такой рэмаркай, што мы не ведаем ступені адмарожанасці гэтага крамлёўскага валадара. І ў 22-м годзе казалі, што няма рацыянальных нейкіх меркаванняў, каб нападаць на Ўкраіну, але ён гэта зрабіў. І паколькі Пуцін зацяты, ён такі фанатычны імперац, то нейкі невялічкі адсотак таго, што ён можа пайсці на такую вось эскалацыю, пра якую я сказаў, таксама ўсё ж такі варта дапускаць. Так, а вот што цісне? Так што тады, чаму ён цісне на Лукашэнку? Вось толькі гэтая вайна, ці яму дастаткова, каб хаця бы Лукашэнка ў гэтай сітуацыі проста заставаўся верным саюзнікам і нікуды не ўцякаў там на захад ці на ўсход у Кітай? Я думаю, што вось гэтыя тэзы, яны папулярныя, толькі лянівы каментатар не кажа, што Крэмль уже 5-й год выкручвае рукі, але мы не бачым нейкіх такіх прыкметаў. Здаецца, Wall Street Journal на днях напісала, што, маўляў, Крэмль у прыватнасці цісне праз свайго амбасадара ў Беларусі Грызлова. Ну, у мяне адразу гэта выклікае недавер, таму што Грызлова фактычна гэта такая сінекура ці ганаровая ссылка для былога кіраўніка расійскай дзярждумы. І гэта не тая фігура, не той маштаб, не тая вагавая катэгорыя, каб выклікаць да сябе на дыван Лукашэнку, ці прыходзіць да яго ў кабінет, адкрыўшы нагой дзверы і казаць: давай, пачынай ваяваць, няма чаго тут дурыць нам галаву. Таму я скептычна дастаткова стаўлюся да гэтай вось тэзы, таму што ніхто не прывёў нейкіх доказаў важкіх на карысць таго, што Пуцін цісне. Ну і потым як ён можа ціснуць? Вось у той самай публікацыі Wall Street Journal кажуць, што ён пагражае зрэзаць эканамічную дапамогу. Ну, уявіце сабе, што заўтра ён, напрыклад, перакрывае нафту. Ну, дык спыніцца той самы марзырскі НПЗ і не будзе паліва для расійскага войска. Это называется «назло маме вушы адмарожу». Таму, на мой погляд, тут варта глыбей аналізаваць. Ну, што яшчэ Пуцін зробіць? Нават калі Лукашенко ўпрэцца рогам. Прышле свой спецназ, каб як Мадуру захапіць. Ну, таксама гэта са сферы фантастыкі. І калі ўявіць сабе нейкі падобны сцэнар, то што падумаюць гэтыя постсавецкія краіны яшчэ, которые знаходзяцца ў інтэграцыйных структурах пад эгідай Крымля. Яны будуць уцякаць як мага далей ад гэтай імперыі. Так што мне здаецца, што тут шмат спекуляцый і мала аргументаў, калі казаць пра такія версіі. Дарэчы, там, калі ўжо дазволіць гаспадарства мне сваё слово ўставіць у нашу размову,
мой калега і ваш цёзка Алесь перадаў мне такі інфармацыйны пас. Дарэчы, украінцы ж могуць дапамагчы ў пытанні паставак нафты у Беларусі, разбамбіць нафтаправоды на тэрыторыі Расіі каля беларускай мяжы. І як бы все, чым можа тэарэтычна палохаць Пуцін, зробяць крылатая украінская дэлегацыя. Чаму б і не? Між тым, калі перавесці нашу размову на іншы, на кітайскі стадыён, то я так віцейвата паспрабую. Глядзіце, яшчэ зусім недавно Лукашенко ў сувязі з гэтым ультыматумам нібыта перадаваў праз гомельскага вось гэта чыноўніка Крупко гомельцам, каб яны не хваляваліся, не баяліся. Потым Пуцін за Лукашенко гаворыць, што Лукашенко не боится. Не панікуе. Не панікуе. Цяпер паляцеў Лукашенко ў Кітай. Для чаго? Это для того, каб Сі Цзіньпінь цяпер сказаў, Лукашенко нікога не боится, і калі не боится, то каго? Киева, альбо, можа быць, Москвы? На вашу думку, вось чаго Лукашенко паляцеў-то ў Кітай менавіта цяпер? Это просто супадзенне такое, альбо і тут можна пашукаць нейкія глыбінныя сэнсы? Ну, зноў жа я тут скажу, што скептычна стаўлюся да канспіралагічных версіяў, што вось нібыта Пуцін галавамыйку такую зладзіў Лукашэнку, і той паляцеў скардзіцца жалезнаму брату, так бы мовіць, таварышу Сі на Маскву і прасіць яе абараніць. Гэта тэма там у Пекіне, напэўна, усплывала, але такія візіты за 2-3 дні не рыхтуюцца. І, ведаеце, думаць, што Сі Цзіньпін раптам адкладзеў свае справы, каб тэрмінова прыняць Лукашэнку, ну, ведаеце, гэта як у тым старым анекдоце. Зараз я вам усё кіну, буду вам шарик надзімаць. Не, я думаю, што гэты візіт быў запланаваны раней, і Лукашенко ж анансаваў свой далёкі ваяж, доўгую камандзіроўку, проста краіны не называў. Іншая рэч, што, канечне, беларускі аўтакрат, напэўна ж, я думаю, скарыстаў гэты візіт, каб сапраўды апеляваць да жалезнага брата, бо даўно, гэта не сёння, не ўчора, а даўно ўжо Лукашенко спрабуе ў Кітаі знайсці нейкую такую супрацьвагу імперскаму гэтаму ціску ці экспансіі, ці занадта вялікай залежнасці ад Расіі. Ну, сказаць, што гэта удалося ў поўнай ступені, я б не сказаў, але разам з тым, глядзіце, Кітай, кітайскі МЗС пасля вось гэтай сустрэчы Лукашэнкі з таварышам Сі зрабіў адмысловую заяву, у якой перадаў словы кітайскага правадыра пра тое, што, маўляў, мы за суверэнітэт, за тэрытарыяльную цэласнасць Беларусі. Ну і кітайцы, кітайская дыпламатыя з аднаго боку заўжды выказваецца туманна, з іншага боку дарэмна ніводнай заявы не робіць. Каму адрасаваны гэты месседж? Ну, з аднаго боку можна падумаць, што Зяленскаму не чапай, маўляў, Беларусі. Але, ведаеце, Зяленскі, ён жа, мы памятаем, і з Дональдам Трампам востра палемізаваў, таму ён не надта прыслухоўваецца нават да вялікіх сусветных палітычных гульцоў. Я думаю, што хутчэй гэта месседж у бок Крамля, таму што Кітай, з аднаго боку, глядзіце, тут такі вузел супярэчнасцяў. З аднаго боку, Кітай нібыта і зацікаўлены ў працягу гэтай вайны, таму што яна пакрысе спакваля аслабляе Расію, узмацняе залежнасць Масквы ад Пекіна, а гэта Пекіну, натуральна, на руку. Але з іншага боку, каб гэта вайна перакінулася на Беларусь, вось гэта Кітаю абсалютна не патрэбна. Бо мы ж добра ведаем, што праз Беларусь ідзе важны транзітны шлях, праз Берасце, далей на Польшчу, і ў зваротным кірунку ідуць гэтыя цягнікі. Таму Кітай зацікаўлены ў стабільнасці на гэтай тэрыторыі, ну і плюс вось на гэтых жа перамовах Лукашэнкі з Сі чарговы раз згадваўся вялікі камень, гэты кітайска-беларускі індустрыяльны парк, у які кітайцы ўклаліся, таксама бачаць гэта нейкім хабам, каб прасоўваць свае тавары ў Еўропу. І таму, зноў жа падкрэслю, Пекіну недарэчы, каб вайна прыходзіла ў Беларусь. Таму цалкам магчыма, што вось жалезны брат паўшчувае трошкі, паўплывае на старэйшага брата, як называе Лукашенко Пуціна, каб той усё ж такі не перагінаў з уцягваннем Беларусі ў гэту вайну.